Візіт кітайскай дэлегацыі горада Бэнбу ўжо трэці па ліку і пачаўся ён напярэдадні з наведвання Бярозаўскага района. У 2017 годзе тут быў падпісаны мемарандум об усталяванні сяброўскіх сувязяў и распрацавана дорожная карта. Безусловно, каждый визит помогает находить точки соприкосновения, находить новые направления деятельности, новые направления, по которым нужно в дальнейшем будет очень плотно работать и в конечном итоге даст положительный результат. Гости наведали Бярозаўскую ЖКГ, где абмеркавалі магчымасці будаўніцтва смеццеперапрацоўчага завода. Сёння полигон цвёрдых бытовых отходов у Бярозаўскім раёне прымае каля 20 тысяч тонн смецця ў год. Уведзенне новага завода дазволіць павялічыць збор другасных ресурсаў до 50%. Таксама дэлегацыя пазнаёмілася з працай шэрагу прамысловых прадпрыемстваў района. Продолжился визит китайской делегации у Брэсце на сустрэчы со старшынёй областного совета депутатов Юрыем Наркевичем. За першае паўгоддзе товарооборот паміж Китаем и Брэсцкай вобласцю склаў больш за 84 миллионов долларов США. Там просто у параўнанні з мінулым годам амаль 9%. Сёння 7 малочных прадпрыемстваў в области акрэдытаваны на пастаўкі сваёй прадукцыі на китайский рынок. У мінулым годзе дазвол на ўвоз мяса птушкі атрымала птушкафабрыка «Дружба». Сума поставак на сёння ўжо перасягнула 1 миллион долларов. Сувязі трэба толькі умацоўваць, кажа Юрый Наркевич. Потенциал для гэтага у регионов есть. Мы даже представить до конца не можем какой-то потенциал у вашего города. И понимаем, что наше сотрудничество совместное Брестской области, Березовского района, оно, конечно, даст практический результат. Бэнбу – гарадская акруга Китая, якая аб'ядноўвае звыш 3 мільёнаў чалавек. Сёння гэта цэнтр прамысловасці, дзе займаюцца электронікай і біяфармацэўтыкай. У гэтым годзе там адкрылі буйны лагістычны цэнтр для паставак у Еўропу. Кітайскі бок ужо абазначыў для сябе напрамкі для супрацоўніцтва. Мы были на спиртзаводе Бярозаўскага района, продегустовали их продукцию. Якость вельми добрая. Мы упэўнены, у Китая можно знайсці рынок. У нас уже есть напрацоўкі по гандлі молочными продуктами и смеццеперапрацоўцы. Мы будем зараз гэтыя напрамкі развивать. Наступны крок – гэта визит ужо больш вузкай делегации, конкретно ориентованной на пытанні для абмеркавання. Пасля сустрэчы делегация отправилась на Брэсцкі смеццеперапрацоўчы завод и Брэсцкі мясокомбината. Таксама знаёміцца з турыстычнымі аб'ектамі города. Кристина Протасавицкая, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».